У Міністэрстве адукацыі распавялі, колькі вучняў пойдзе ў школы ў новым навучальным годзе. У параўнанні з 2024 іх лічба скарацілася. Гэтак 1 верасня за парты сядуць 1 мільён 50 тысяч навучэнцаў. Тады як летась іх было 1 мільён 70 тысяч. Паводле ведомства, з новага навучальнага года школьнікаў чакае шэраг зменаў. Сярод іншага ўводзіцца афіцыйны стыль адзення. Вучні 10 класаў будуць мець абавязковыя 10-дзённыя вучэбна-палявыя зборы. А навучэнцы сельскіх школаў, спецыялізаваных ліцэяў і вайсковых вучэльняў змогуць вучыцца кіраваць транспартам. У Міністэрстве адукацыі таксама паведамілі, што дзіцячыя садкі Беларусі 1 верасня прымуць 327 тысяч выхаванцаў. Нешчасны выпадак здарыўся на будоўлі ў Менску. 43-гадовы рабочы упаў з вышыні і загінуў. Паводле слідчага камітэту будаўнік быў на вышыні 3-го паверху, калі спатыкнуўся і сарваўся на бетонныя прыступкі. Прычыною смерці мужчыны сталіся траўмы, несумяшчальныя з жыццём. Умовы, пры якіх адбылося здарэнне, цяпер правяраюць следчыя партызанскага раённага аддзелу Менску. Гэта не першы раз, калі рабочыя гінуць на працоўных месцах. Толькі за апошнія 2 месяцы СК паведамляў пра 4 такія выпадкі. Сталіся вядомыя падрабязнасці падзення дрона ў Рэчыцы, што адбылося ў ноч на 4 ліпеня. Новыя факты паведаміла выданне «Флагшток». Паводле аднаго з суразмоўцаў выдання, ён бачыў беспілотнік, што ляцеў над горадам а 22:20. Тады як праз 10 хвілін у раёне, дзе, як сталася вядома пазней, упаў дрон, адбыўся абрыў лінію электраперадачы. На месцы здарэння працавалі хуткая, ратаўнікі, міліцыя і сапёры. Вядома, што беспілотнік не выбухнуў, яго вывезлі на картэжы прыкладна а 6 раніцы. Таксама «Флагшток» паведамляў, што мясцовых жыхароў эвакуявалі і загадалі маўчаць пра інцыдэнт. Аднак у каментары Белсату відавочцы запэўнілі, што ніякіх падпісак аб нераскрыцці з іх не бралі, а з найбліжэйшых дамоў нікога не эвакуявалі. Маўляў, людзі проста пастаялі на вуліцы з 2 до 6 гадзіны раніцы. Дональд Трамп заявіў, што ягоная сустрэча з Уладзімірам Пуцінам можа адбыцца найбліжэйшым часам. Месца правядзення перамоваў яшчэ не вызначанае. Абмяркоўваюцца некалькі варыянтаў. Памочнікі прэзідэнта ЗША ўжо займаюцца планаваннем гэтай сустрэчы, паведаміў тэлеканал CNN са спасылкаю на крыніцы ў Белым доме. Паводле выдання «Нью-Йорк Таймс», пасля сустрэчы з Пуцінам Дональд Трамп таксама плануе правесці трохбаковыя перамовы з удзелам прэзідэнта Украіны Владзіміра Зяленскага. Белы дом, адзначылі журналісты, таксама ўжо рыхтуецца да гэтай падзеі. Заявы Дональда Трампа прагучала пасля таго, як ягоны спецпрадстаўнік Стывен Уіткаф сустрэўся з расійскім прэзідэнтам у Маскве. Перамовы працягваліся каля 3 гадзінаў. Тэлеканал Fox News сцвярджае, што ў Крамлі прадстаўнік Вашынгтону атрымаў ад Пуціна сігнал пра жаданне і гатовасць сустрэцца з Трампам. Сам амерыканскі лідар назваў перамовы ў Маскве прадуктыўнымі. Як не назваў гэта прарывам, мы працуем над гэтым ужо доўгі час. Гінуць тысячы маладых людзей, у асноўным салдаты, але таксама, ведаеце, у Кіеў і іншыя месцы прылятаюць ракеты. Што да салдатаў, то паводле маіх звестак Расія страціла больш за 20 тысяч чалавек з пачатку года, а страты ўкраіны, наколькі я разумею, складаюць каля 9 тысячаў. Гэта жудасная сітуацыя. Мы жадаем яе спыніць. Мігранты прыдумалі новы невідавочны спосаб штурмавання польска-беларускай мяжы. Яны спрабавалі пратараніць плот мабільнай кабінкай прыбіральні. Відэа інцыдэнту апублікавала польская памежная служба. Паводле звестак памежнай аховы Польшчы, цягам апошніх дзён зафіксавана больш за 210 спробаў перасячэння мяжы з тэрыторыі Беларусі. 25 асобаў затрымалі. У Беларусі рыхтуюць змены ў законах аб абароне дзяржавы. У Палату прадстаўнікоў неслі законапраект, што пашырае ролю арміі не толькі ў выпадку вонкавай агрэсіі, але і для ўнутраных задачаў. Падрабязней змены апісала Ганна Калтыгіна на старонцы belsat.eu.
Цяпер у спісе функцыяў узброеных сілаў папярэджання ўнутраных канфліктаў, удзел у інфармацыйнай барацьбе, рэагаванне на крызісныя сітуацыі ў краіне і нават за яе межамі. Генеральны штаб атрымае больш улады і стане цэнтральным каардынатарам усёй вайсковай сістэмы, у тым ліку з узаемадзеяннем з КДБ, МУС і МНС. У заканадаўстве таксама з'явіцца панятак ваенізаваных арганізацыяў, што дазволіць далучаць да абароны краіны структуры, што не ўваходзяць у склад арміі. Апроч таго, ваеннае становішча цяпер могуць увесці не толькі пры нападзе на Беларусь, але і пры агрэсіі супраць Расіі або іншых саюзнікаў за ДКБ. Пастановы яшчэ маюць зацвердзіць Палата прадстаўнікоў, Савет Рэспублікі і Лукашенка. Ці азначаюць планавыя змены ў законах аб абароне, ўзброеных сілах і ваенным становішчы больш рэальную пагрозу ўступлення беларускіх войскаў у вайну з Украіною на баку Расіі. Сваё меркаванне ў эфіры студыі Белсат агучыў прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе нацыянальнай бяспекі і абароны Вадзім Кабанчук. Відавочна, рызыка для беларускіх хлопцаў найбольшая. Вот згодна якой паперы Путін напал на Украіну. Ну да, можно там дойти до Рюрика, до Ленина, там, не ведаю, до Хрущева. Справа тем, что я кажу, в этой партии Рэй будет вести Россия и расставлять все кропки над «и». Лукашенко в выпадку адмовы от виконання стратегічного плана Путіна, і він буде просто замінений, ну я не ведаю, що там з ним здариться. Гэта уже арсенал у Путіна мы ведаем вельмі велик. Расія заявіла пра адмену ў аднабаковым парадку мараторыю на размяшчэнне зброі сярэдняй і малой далёкасці. Абмежаванні дзеялі з 2019 года. А напярэдадні Путін зноўку паўтарыў, што балістычная ракета «Арышнік» ужо выйшла на серыйную вытворчасць. І Расія гатовая размясціць комплексы на тэрыторыі Беларусі. Нашыя калегі з YouTube-старонкі пацікавіліся ў гледачоў, як яны ацэньваюць гэтыя падзеі. На старонцы Белсат Ньюс у Ютубе у гледачоў запыталіся, ці нясуць гэтае рашэнне пагрозу Беларусі. У выніку больш за палову, ці 57% рэспандэнтаў выказалі занепакоенасць. Паводле іх размяшчэнне арэшнікаў у нашай краіне нясе рызыку. Яшчэ 26% баяцца, што ў такім выпадку Беларусь стане мішэнню ў канфлікце з НАТО. У тое, што сітуацыя не зменіцца, бо ўсё і так вызначае Масква, вераць 12% удзельнікаў апытання. І нязгодныя з тым, што ракеты расейцаў небяспечныя, найменшая колькасць нашых гледачоў – 5%. У Мінску падраздзяленні Міністэрства надзвычайных сітуацый ліквідавалі пажар у шматпавярховым жылым доме на вуліцы Кіжаватага. У выніку інцыдэнту ніхто не пацярпеў. Пажар пачаўся на 8-м паверсе. Паводле ратаўнікоў загарэлася маёмасць у кватэры на плошчы 18 квадратных метраў. Для ліквідацыі пажару на месцы здарэння працавалі 7 адзінак ратаўнічай тэхнікі. Прычыны і абставіны здарэння будуць высвятляць адмыслоўцы. Не толькі ліквідоўваюць пажары, але і выязджаюць у палі. У Міністэрстве надзвычайных сітуацый распавялі, што прадстаўнікі ведамства ў якасці камбайнераў намалацілі ўжо больш за 31 тону збожжавых, а ратаўнікі-кіроўцы перавезлі звыш 17 тонаў збожжа. Бітва працаўнікоў МНС за ўраджай далей у нашым эфіры. Без каментара. Работа интересная, сложная. Помогаем стране убрать хлеб, готовить поля дальнейшего разработки. Дети за урожай участвую впервые. Очень трепетно отношусь к этому делу. Нечаканая знаходка пад Віцебскам у ваколіцах абласнога цэнтру падчас правядзення дарожных работаў знайшлі цэлы бівень маманта. Пра гэта паведамілі ў Інстытуце гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Навукоўцы адзначылі, што бівень добра захаваўся, а дзякуючы аператыўнай рэакцыі і асцярожнаму абыходжанню рабочых, унікальны прадмет удалося дастаць без пашкоджанняў. Цяпер бівень маманта папоўніць экспазіцыю Нацыянальнага гістарычнага музею Беларусі. Гэта ўсе навіны на гэты час. Заклікаю вас ставіць падабайкі, пашыраць гэтае відэа, а таксама падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, калі гэта для вас бяспечна. Поўны агляд падзею дня глядзіце ў аб'ектыве. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.